Гэты урок пра самае важнае. Не пра тое, якімі кнопкамі карыстацца, а пра тое, як AI мяняе правіла гульні для грамадзянскай супольнасці. І як гэтыя ж інструменты ўжо выкарыстоўваюцца супраць вас. Пасля гэтага урока вы будзеце глядзець на інфармацыйную прастору інакш. Уявіце, раніцай вы адкрываеце Telegram і бачыце паведамленне, якое распаўсюджваецца ў вашым асяроддзі. Нібыта ваша арганізацыя зрабіла нешта кампраметуючае. Тэкст напісаны ў вашым стылі, з вашай лексікай, з правільнымі імёнамі. Але вы гэтага не рабілі. Як даказаць, як адрэагаваць і галоўнае, як гэта ўвогуле стала магчымым. Сёння мы разбяром абодва бакі ШАІ. Як ён можа працаваць на вас і як ён ужо працуе супраць вас. Не абстрактна, з канкрэтнымі прыкладамі, лічбамі і інструментамі. Пачнём з канкрэтыкі. Даследаванні паказваюць, укараненне ШАІ ў працу неўрадавых арганізацый дазваляе скараціць час на ўвод дадзеных на 60%, на размеркаванне рэсурсаў на 30%. Але я адразу скажу сумленна, унутраная камунікацыя пры гэтым можа вырасці на 25%. ШАІ патрабуе ўзгаднення правілаў кантролю. Гэта не кнопка «Зрабі ўсё добра». Гэта інструмент, які вымагае падрыхтоўкі. Але калі падрыхтоўка ёсць, вынік адчувальны. Адна з украінскіх ініцыятыў займаецца адсочваннем інфармацыйных аперацый. Раней, каб перанавучыць алгарытм пад новую мову альбо платформу, патрэбны былі тыдні. Цяпер сістэма адаптуецца да новых наратываў практычна імгненна. Тыдні ператварыліся ў хвіліны. Адна з беларускіх ініцыятыў, якая працуе з дзецьмі з парушэннем зроку, выкарыстоўвае ШАІ для імгненнага перакладу падручнікаў у аўдыёфармат на беларускай мове. Раней гэта рабіла валанцёрка 8 гадзін на адзін падручнік, цяпер гэта займае 20 хвілін. Яшчэ прыклад. Праект па збору вусных гісторый ад пажылых жыхароў малых вёсак. Адзін валанцёр з дыктафонам і АІ-транскрыбатарам робіць за тыдзень тое, на што раней траціўся месяц. Гэта ратуе тыя гісторыі, якія праз 5-10 гадоў проста знікнуць. Яшчэ адзін прыклад – сістэма для абвяржэння прапаганды. Карыстальнікі прысылаюць падазроны контент. AI збірае кантэкст і робіць першасны аналіз. Людзі атрымліваюць гатовую аснову замест таго, каб шукаць з нуля. Хуткасць рэакцыі вырасла ў шмат разоў. У Славакіі адзін з аналістычных цэнтраў выкарыстоўвае ШАІ для маніторынгу расійскага ўплыву. Гэта не эксперымент, гэта рабочы інструмент, убудаваны ў штодзённую аналітыку. Цяпер пра Беларусь. Усе незалежныя медыа вымушаны працаваць за межамі краіны. Гэта спецыфіка іміграцыі. Каманды маленькія, рэсурсаў мала, а аўдыторыя ўнутры краіны. ШАІ стаў для гэтых каманд множнікам сілы. Адзін чалавек з правільна наладжанымі інструментамі робіць тое, на што раней патрэбны быў цэлы аддзел, шматмоўныя матэрыялы, контент для сацыяльных сетак, маніторынг інфармацыйнай прасторы. Аб інструментах для пошуку ў сацыяльных сетках на аснове ШАІ мы падрабязна паговорым у наступных уроках. Зараз толькі агульная карціна. Дазвольце звесці ўсё гэта да практыкі. 3 кірункі, дзе AI мяняе працу ініцыятывы прама зараз. Па кожным з іх будзе асобны урок. Зараз толькі агляд. Першы кірунак – пошук інфармацыі. ШАІ знаходзіць і агрэгуе дадзеных з адкрытых крыніц. Соцсеткі, навіны, афіцыйныя дакументы. Замест ручнога пошуку – структураваная выбарка за хвіліны. Другі кірунак – аналіз. Апрацоўка масіваў тэксту, выяўленне тэндэнцый, аналіз танальнасці аўдыторыі. ШАІ бачыць заканамернасці, які чалавек прапусціў бы. Трэці кірунак – захоўванне і структураванне. Аўтаматычная сістэматызацыя матэрыялаў, стварэнне базаў ведаў, архіваванне з метаданымі для хуткага пошуку. А цяпер адваротны бок, і ён сур'ёзны. Штучны інтэлект можа памыляцца. Ён робіць гэта упэўнена і пераканаўча. У прафесіях гэта называецца галюцынацыяй. Мадэль генеруе звязны, прыгожы лагічны тэкст, які пры гэтым цалкам выдуманы. У 2023 годзе даследчыкі выявілі больш за 1100 сайтаў, якія выкарыстоўвалі ШАІ для аўтаматычнай генерацыі навінавых артыкулаў. Артыкулы выглядалі як журналістыка, а ўнутры непацверджаныя факты і сенсацыйнасць. За год колькасць такіх рэсурсаў вырасла ў 10 разоў. У жніўні 2025 года ведучыя ШАІ-інструменты давалі ілжывую інфармацыю на навінавыя запыты ў 35% выпадкаў.
Год назад 18. Праблема расце. Калі ваша ініцыятыва дапамагае бежанцам або людзям у рызыцы, слухайце асабліва уважліва. ШАІ галюцынуе несапраўдныя юрыдычныя прэцэдэнты. Ён можа прыдумаць артыкул закона, які не існуе. Ён зробіць гэта упэўнена, са спасылкамі. Адна такая памылка ў юрыдычнай справе бежанцаў можа прывесці да арышту альбо дэпартацыі. Правіла адно. ШАІ піша і аналізуе, чалавек кантралюе і вырашае. Заўсёды, без выключэнняў. Зараз пра самую распаўсюджаную памылку. Супрацоўнік адчыняе публічны ШАІ-сервіс і загружае туды ўнутраны дакумент са спісам кантактаў або са стратэгічным планам, альбо з дадзенымі пра людзей, якіх вы абараняеце. Гэта называецца ценевы AI. І гэта адна з галоўных прычын уцечак дадзеных сёння. Важна зразумець яшчэ адно. ШАІ захоўвае не толькі вашы дакументы. Ён захоўвае вашы думкі. Раней вы пісалі дакумент, правілі, нешта думалі сабе. І гэта заставалася ўнутры. Цяпер усё інакш. Кожны запыт у публічнай ШАІ – гэта вашы разважанні, сумневы, стратэгіі, спробы і памылкі. Дасяг да гэтага нясе значна большую рызыку, чым узлом звычайнага сховішча дакументаў. Лічбы. 13% арганізацый у свеце паведамілі аб узломах праз ШАІ мадэлі ў 25 годзе. 97% з іх не мелі належнага кантролю дасягу. Для беларускіх ініцыятаў гэта не толькі фінансавы рызык. Гэта рызык для жыцця і свабоды людзей. У Беларусі ўжо дзейснічае сістэма распазнавання твараў, якая ідэнтыфікавала тысячы удзельнікаў пратэстаў 2020 года. Дзяржаўная праграма прямо прапісвае стварэнне ШАІ-сістэм для КДБ, для інфармацыйнай і псіхалагічнай вайны. Гэта не будучыня, гэта сучаснасць. 5 простых правілаў. Першае. Ніколі не загружаць асабістыя дадзеныя кантактаў у публічныя сервісы. Другое. Ніколі не загружаць унутраныя стратэгічныя дакументы. Трэцяе. Выкарыстоўваць толькі зашыфраваныя каналы. Сігнал прытом. Чацвёртае. Для адчувальнай інфармацыі толькі лакальнай мадэлі. Пятае. Увесці унутраныя правілы для ўсёй каманды і патлумачыць, чаму яны існуюць. AI навучаны на дадзеных, як правіла, заходніх англамоўных. Сістэмы горш распазнаюць контент на недамінуючых мовах, у тым ліку беларускай. Яны не ўлаўліваюць культурна-спецыфічныя маніпуляцыі. Яны не ведаюць кантэксту рэпрэсіяў у канкрэтным рэгіёне. Але ёсць яшчэ адзін вымер. Беларуская мова слаба прадстаўлена не толькі ў расійскіх мадэлях. Яна амаль адсутнічае і ў еўрапейскіх. Гэта не тэхнічная праблема, гэта культурная пагроза. Мова, якую ШАІ не разумее, мова, якая паступова ўзнікае з лічбавай прасторы. А лічбавая прастора сёння – гэта і ёсць прастора жывой мовы. Гэта тое, пра што трэба думаць, ствараючы контент на беларускай мове з дапамогай ШАІ. У Расіі і Беларусі будуюцца мадэлі, дзе цэнзура не пабочны эфект, а закладзены параметр праектавання. Такія мадэлі выдаюць толькі дзяржаўны наратыў. Яны падаўляюць беларускамоўную і культурную ідэнтычнасць. Карыстаецеся расійскім ШАІ, вы карыстаецеся інструментам, які збудаваны супраць вас. А цяпер самая важная частка ўрока. Пачну з лічбаў, каб вы зразумелі маштаб. З 2019 года колькасць дипфейк відэа ў свеце вырасла на 550%. Яна ўдвоіваецца кожныя 6 месяцаў. У 2024 годзе глобальны рост дипфейкаў склаў 245%. У Еўропе 780%. Страты сусветнай эканомікі ад дэзінфармацыі каля 78 мільярдаў даляраў штогод. Цяпер пра відэа. Якасць сінтэтычнага відэа дасягнула такога ўзроўню, што банкаўскія сервісы ўжо сур'ёзна гавораць аб адмове ад відэаверыфікацыі. Сучасны дипфейк капіруе не толькі знешнасць. Ён капіруе голас, мімікі, жэсты, манеру трымацца перад камерай. Гэта ўжо не відавочны фейк з артефактамі. Гэта матэрыял, які патрабуе тэхнічнай экспертызы для выяўлення. Відэа-дипфейкі, як правіла, жывуць нядоўга, іх выяўляюць і абвяргаюць. Яны разлічаны на першыя гадзіны, але тое, пра што я раскажу далей, жыве гадамі. А
А цяпер пра тое, пра што амаль не гавораць. І дарэмна. Тэкставая дэзінфармацыя, пасты, мемы, каментары, паведамленні ў чатах. Чаму яна небяспечная за відэа? Таму што жыве значна даўжэй. Відэа дэпфейк заўважаюць за гадзіны. Тэкст застаецца. Ён індэксуецца пошукавікамі. Ён перадрукоўваецца. Ён трапляе ў архівы. Праз год хтосьці знаходзіць яго і цытуе як факт, не ведаючы гісторыі. Але гэта не пра адзіны фейкавы пост. Сёння гэта прамысловасць. Уявіце, тысячы аккаунтаў адначасова кідаюць у інфармацыйную прастору паведамленні, мемы, жарты, усе на адну тэму, усе ў розных фарматах. Яны запаўняюць прастору, ствараюць уражанне, быццам усе так думаюць. Гэта не тупыя боты год назад, якіх было адразу відаць. Сёння боты маюць дасяг да вашай гісторыі размоў, да вашага аккаунта, да папярэдніх паведамленняў. Яны ведаюць, з кім размаўляюць. Яны ведаюць, як пераканаць менавіта гэтага чалавека. Сёння вялікія сродкі ўкладаюцца ў кампаніі, якія ствараюць гэтай сістэмы на дзяржаўны заказ. У Расіі існуе дзяржаўны сервіс, які аўтаматычна стварае мільёны сінтэтычных асобаў у сацыяльных сетках. Яны выглядаюць як рэальныя людзі. Яны каментуюць, абмяркоўваюць, фарміруюць уражанне большасці там, дзе яе няма. І кожны з іх ведае кантэкст размовы і адаптуецца да яго. Расійскамоўныя ШАІ мадэлі актыўна падаўляюць беларускую моўную ідэнтычнасць. Яны перапісваюць гісторыю. Гэта не памылка, гэта функцыя. Першае і галоўнае – развіваць звычку пытацца. Адкуль гэта? Хто першым апублікаваў? Ці ёсць арыгінал? Прыкметы ШАІ тэксту. Занадта гладкі стыль, аднолькавая даўжыня сказаў, адсутнасць жывых дэталяў і памылак. Жывы аўтар робіць памылкі? ШАІ рэдка. Усе сервісы, якія абяцаюць 100% уяўлення дэпфейкаў, ілгуць. Дакладнасць лепшых інструментаў каля 85-92%. Гэта дапамога, не вырак. Канчатковае рашэнне за чалавекам. Цяпер пра інструменты. Я не буду называць канкрэтныя назвы. Любы спіс інструментаў застарэе раней, чым вы дачытаеце гэты курс. Інструменты развіваюцца настолькі хутка, што частка інфармацыі не будзе актуальнай ужо праз некалькі месяцаў, а то і дзён. Таму замест спіса падыход. Напраз зараз, пасля гэтага урока, сфармулюйце запыт, які актуальны для вашай арганізацыі. Папрасіце моўнай мадэлі знайсці актуальныя інструменты супрацьдзеяння. Правярайце актуальнасць рэгулярна. Супраць ШАІ інструментаў можна змагацца толькі з дапамогай такіх жа ШАІ інструментаў. І галоўная стратэгія – не спрабаваць абвергнуць кожны фейк. Замест гэтага навучыць сваю аўдыторыю распазнаваць тактыкі загадзя. Гэта значна эфектыўней. У чацвёртым модулі мы падрабязна разбярем EU AI Act. Зараз толькі тое, што непасрэдна тычыцца бягучай тэмы. Калі вы зарэгістраваны ў Польшчы, Літве, Нямеччыне, у любой іншай краіне Еўразвяза і пры гэтым працуеце з беларускай аўдыторыяй, EU AI Act тычыцца вас. Нават калі ваша аўдыторыя знаходзіцца па-за межамі ЕС. Артыкул 50. Калі вы публікуеце ШАІ контент, вы абавязаны яго маркіраваць. Артыкул 4. Патрабаванне навучыць персанал. Гэты курс ужо выконвае гэта патрабаванне. Дэпфейкі абавязаны мець дысклеймеры, выключэнне, сатыры і мастацтва. І тут ёсць важны парадокс для актывістаў. EU AI Act патрабуе празрыстасці, але абарона рэальных людзей унутры Беларусі патрабуе бяспецы і ананімнасці. Гэта не супярэчнасць, гэта баланс. Маркіруйце ШАІ контент у публічнай камунікацыі. Гэта будуе давер. Выкарыстоўвайце зашыфраваныя інструменты ва ўнутранай працы. Гэта абараняе людзей. Ёсць кароткая абвестка пра бясплатныя кансультацыі. Зробім яе на 3 мовах за хвіліну. Уводзім промпт з устаўленымі тэкстамі абвесткі.
Один промпт і адразу 3 версіі. Тэкст лёгка адаптаваць пад канал публікацыі. І памятайце, ШАІ здымае рутыну, але фінальную праверку робіць чалавек. Паглядзім на тыповы АІ-тэкст і яго прыкметы. У сапраўднай навіне ёсць канкрэтыка: хто, калі, дзе і чые словы. На што звярнуць увагу? Гэта 3 прыкметы ШАІ тэксту: гладкасць, агульнасць і паўторы структуры.